Доктар тэхнічных навук, прафесор Шагінян стаяў ля вытокаў стварэння вышэйшай навучальнай установы, а яшчэ унёс істотны ўклад у станаўленне інжынернай школы і развіццё навуковага патэнцыялу ўсяго рэгіёна. Ён аўтар каля 200 работ, шэрагу вынаходак і патэнтаў. Менавіта пад кіраўніцтвам Шагіняна пачалася падрыхтоўка студэнтаў па завочнай форме навучання. Быў створаны гуманітарна-эканамічны факультэт і адкрыта новая спецыяльнасць. Альберт Семенович Шагинян с 1986 по 2000 год был ректором сначала Гомельского политехнического института, затем университета. И надо сказать, что вот этот корпус, в котором мы находимся, он построен именно под его руководством. Я скажу больше. Мы когда подняли чертежи планировки университета, именно в этом месте написано «конференц-зал». Адкрыццё імянной канферэнц-залы даніна павагі заснавальніку універсітэта і важны крок у развіцці яго інфраструктуры. Мадэрнізаваная пляцоўка будзе выкарыстоўвацца для правядзення навуковых канферэнцый, лекцый і пасяджэнняў.